Дзецюкі, мінула ўжо тое, калі здавалася ўсім, што мужыцкая рука здасца толькі да сахі. Цяпер настаў такі час, што мы самі можам пісаць, і то пісаць і такую праўду справедліву, як Бог на небе. Загрыміць наша праўда, і як маланка пераляціць па свеце. Няхай пазнаюць, што мы можам не толькі карміць сваім хлебам, но яшчэ і вучыць сваёй мужыцкай праўды. Пыталі і пытаюць усе, што чуваце на свеце, хто нам, бедным мужикам, дасць вольнасць. Но правду сказаўшы, мала хто хоча сказаць і так, як сумленне кажа, па справедлівасці. Мы мужыкі, браты вашыя, мы вам будзем гаварыць цэлую праўду, только слухайце нас. Маскалі, чыноўнікі і многа паноў будуць перапыняць пісьмо наша да вас. Но найдуцца людзі з мужикоў разумнейшыя, з панскага роду, з местачковых, што хочуць вашай свабоды, вашае шчасце. Яны-то вам самі гэта пісьмо даваць і будуць, каб вы зналі, хто ваш прыяцель, а хто ваш вораг. 10 лет уже мінула, як пачалі гаварыць о свабодзе мужыцкай. Гаварылі, толкавалі і пісалі многа, а нічога не зрабілі. А гэта маніфест, што цар з сенатам і з панамі для нас напісаў, то такі дурны, што чорт ведае, да чаго ён падобны. Ніякай у нём няма праўды, няма з яго для нас ніякай карысці.